Пасля саміту на Алясцы была надзея, што можа адбыцца прарыў у пытанні замірэння вакол Украіны. Трамп нібыта паабяцаў, што адбудзецца сустрэча Владзіміра Пуціна і Владзіміра Зеленскага, але Масква не пацвярджае пакуль сваю гатоўнасць да такой сустрэчы. Міністр замежных спраў Сергей Лаўроў сказаў, што спачатку трэба падрыхтаваць умовы, то бок Масква усяляк тармозіць, сабатуе перамоўны працэс і, гледзячы па ўсім, не зацікаўлена ў рэальным замірэнні. Між тым, у Беларусь прыехаў прэзідэнт Ірана Масуд Пазешкіян. Это трэцяя спроба іранскага прэзідэнта наведаць Беларусь. Две папярэднія не атрымаліся з-за розных прычынаў. Адносіны Беларусі з Іранам цікавыя тым, што тут можна прасачыць пэўную эвалюцыю ў замежнай палітыцы Беларусі. Пік дачыненняў паміж Іранам і Беларусю быў у 2000-е, пачатку 2010-х гадоў, калі прэзідэнтам Ірана быў Ахмадзінежад. Тады Беларусь і Іран імкнуліся на антыамерыканскай рыторыцы пабудаваць некія вялікія эканамічныя праекты. Але на адной рыторыцы гэта зрабіць немагчыма. І, у прынцыпе, ўсе гэтыя праекты завяршыліся крахам, як беларуска-венесуэльскі праект, так і беларуска-іранскія праекты. Тым больш Іран трапіў пад вялізныя санкцыі, значна больш жорсткія, чым цяпер мае Беларусь. Там былі другасныя санкцыі, і беларускі бок асцерагаўся шчыльна супрацоўнічаць і ў эканамічным плане з Іранам. Сітуацыя памянялася пасля 2020 году, асабліва пасля пачатку вайны ва ўкраіне. Змянілася геапалітычная сітуацыя. І тут пачаўся новы этап збліжэння паміж двума краінамі. Найперш і Беларусь у 2020 годзе, і Іран у 2022 годзе сутыкнуліся з масавымі народнымі пратэстамі, якія былі жорстка задушаны. То бок абодва рэжымы як бы з'яўляюцца солидарными в борьбе супраць уласных народов. Беларусь и Иран разделяют общие ценности и принципы взаимодействия суверенных государств. Потым Беларусь и Иран оказались союзниками России у яе вайне супраць Украины. І цяпер, калі сама Беларусь апынулася пад вялізнымі санкцыямі, то баяцца супрацоўнічаць з Іранам і-за санкцыі не было ніякага сэнсу. Больш таго, санкцыі спрычыніліся да новага збліжэння, бо бакі дапамагалі адзін другому гэтыя санкцыі абыходзіць. Беларусь считает экономическим терроризмом незаконные ограничительные меры, введенные против Минска и Тегерана коллективным Западом. Наши республики успешно противостоят этой агрессивной и лицемерной санкционной войне. Вось цяпер гэты візіт як бы засведчыў вось гэты новы этап. Але гэты візіт адбыўся трошкі не ў папад, трошкі не ў час, трошкі на супрацьходзе. Таму што цяпер Беларусь спрабуе пачаць перамоўны працэс з Злучанымі Штатамі. А вядома, што ЗША і Іран у контрах. Вядома, што ЗША дапамог Ізраілю у вайне супраць Ірана і нават удзельнічаў у баявых дзеяннях. І невыпадкова падчас перамоваў бакі рабілі трошкі розныя акцэнты. Калі прэзідэнт Ірана казаў, што вось мы можам разам супрацоўнічаць, супрацьдзейнічаць супраць санкцыйнай палітыкі Злучаных Штатаў, то Лукашенко падчас перамоваў казаў, што мы сябруем не супраць кагосьці.
Это таксама было даволі паказальна. Увогуле мы можам сказаць, што вось гэтае супрацоўніцтва в эканамічным плане дала пэўны плён, што адбываецца даволі рэдка у супрацоўніцтве Беларусі з нейкімі краінамі Азіі ці Афрыкі. У 2020 годзе гандлёвы абарот быў каля 20 мільёнаў даляраў, то ў 2024 годзе ўжо 107 мільёнаў даляраў. Гэта па іранскай статыстыцы, бо беларускі бок такую статыстыку не дае. І што яшчэ важна, Александр Лукашенко падчас перамоваў пацвердзіў, што бакі маюць намер супрацоўнічаць у ваенна-тэхнічнай сферы. І Іран спрабуе з дапамогай Беларусі аднавіць сваю сістэму супрацьпаветранай абароны, якая была фактычна знішчана Ізраілем у ходзе гэтай кароткай вайны. А беларускі бок зацікаўлены атрымаць тэхналогіі вытворчасці беспілотнікаў, якая ў Іране добра развіта, а ў Беларусі гэтая сфера пачынае развівацца толькі цяпер. Ну і калі казаць пра развіццё ваенна-прамысловага комплексу, то вось пасля нарады у Лукашэнкі па развіццю ракетабудавання дзяржаўны сакратар Рады бяспекі Александр Вальфович сказаў, што плануецца паставіць ядзерныя боегалоўкі на ракеты «Паланез». Не вельмі зразумела, навошта робяцца такія заявы. У часы халоднай вайны праціўнікі ўсяляк хавалі і планы, і некія ваенныя распрацоўкі, а тут імі хваляцца. Тым больш, што пакуль няма вось гэтых ядзерных боегаловак на «Паланезах», яшчэ толькі збіраюцца іх рабіць, а ўжо пужаюць суседзяў. Ну, вот это такая тактыка беларускага кіраўніцтва. Калі з аднаго боку прапануюць некія перамовы, а з іншага боку ўсяляк дэманструюць сваю ваяўнічасць і мілітарызм.